У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня в литургии Костюла отзначаем 29-ю звычайную неделю. Приходим, как слухать Божие Слово, как молиться о наших потребах. У першую чергу імкнуться до jeszcze большей єдності з Христом. Сьогоднішнє Божє Слово нагадає нам про потребу наближення до Божого владарства, яке подрихтовано кожному з нас. І, звісно, наш шлях до цього Божого владарства виглядає по-разному. Праз бытовые справы, праз некие обов'язки, але все ж таки тое, до чаго запрашае нас Бог, заўсёды павінна знаходзіцца на першым месцы. Сёння падчас гэтай святой імшы молімся за ўсю нашу парафію, выпрошваючы патрэбныя ласкі, здароўе для тых, хто хварэе, молімся аб падтрымцы для лекараў, для службы аховы здароўя у няпросты перыяд. Таксама ўсе нашыя справы, якія носім у сваіх сэрцах, складаем на алтары Пана. Каб мы могли годно сегодня молиться, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина. Моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой людям Доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Божа, Руня Весни, Божа Ойче Всемогутный, Пане Всенятый народный, Иисус Христе, Пане Божа, Матку Божий, Сыне Отца, як ім'я вечностя мир грехи свету, змилуйся над нами, як ім'я вечностя мир грехи свету, прийми моління нашое, як і сядеш праворужайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся.
Усемагутны вечны Божа, дапамагай нам заўсёды ахвотна выконваць Тваю волю і служыць Табе са шчырым сэрцам праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаіі. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхныя правіны. Гэта Слово Божие. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все вчинки ягоные верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Нехай буде над нами. Вось вока Пан над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердность. Копьем душу их уратовала смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Душа наша чекає Пана, Ён наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятара Великого, який пройшов нябеси Єзуса, Сина Божого, будем твердо трывацца визнання нашого. Бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який паводле подобенства зведав усе випробування, акрамя греху. Табу наблизимся з довером до трону ласки, каб атрымаць милосердность і знайсці ласку для своечасовай дапамогі. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Читання святого Євангелія паводле Марка. У той час падышлі да Езуса Якуб і Ян, сыны Забедея, і сказалі: «Настаўнік, мы хочам, каб ты зрабіў нам тое, пра што цябе папросім». Ён адказаў ім: «Што хочаце, каб я зрабіў вам?» Яны сказалі яму: «Дай нам сесці аднаму праваруч, а другому леваруч цябе ў славе тваёй». Але Езус сказаў ім: «Не ведаеце, аб чым просіце? Ці можаце піць келіх, які я п'ю, і прыняць хрост, якім я ахрышчаны?» Яны адказалі: «Можам». А Езус сказаў ім: «Келіх, які я п'ю, будзеце піць, і хростам, якім я хрышчуся, будзеце ахрышчаны. Але даць сесці праваруч і леваруч мяне не ад мяне залежыць, а каму прыгатавана». І, пачуўшы, 10 іншых вучняў пачалі абурацца на Якуба і Яна. А Езус, паклікаўшы іх, сказаў ім: «Вы ведаеце, што тыя, хто лічыцца князямі народаў, пануюць над імі, і вяльможы іх уладараць над імі. Але не так няхай будзе між вамі. Хто хоча быць найбольшым сярод вас, няхай будзе вам слугою, і хто хоча сярод вас быць першым, няхай будзе нявольнікам усіх. Бо і сын чалавечы не на тое прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх». Это слово Пана. Присядьте, будь ласка. Наколькі я памятаю, у 2000-х была такая реклама на беларускім тэлебачанні. Там казалі такія словы, што сапраўдны мужчына у сваім жыцці павінен зрабіць 4 рэчы. Першае – пасадзіць дрэва. Другое – пабудаваць дом. Трэцяе – вырасціць сына. Чацвёртае – паспрабаваць піва Ліварыя. І вось, кожны можа цяпер падумаць з мужчын, колькі пунктаў ён выканаў. Хтосьці выканаў усе, хтосьці некалькі, хтосьці затрымаўся пакуль што на 4-м. Але ведаем, што рэкламы робяцца даволі заўсёды прадумана. Не проста так словы ў рэкламах і абразы, якія бачым, ствараюцца. Я троху там год вучыўся на рэкламшчыка троху, потым кінуў. Але памятаю, што важна заўсёды даследаваць тое, чым жыве чалавек, якое мае ў сэрцы, што перажывае. Каб рэклама сапраўды зайшла, каб спрацавала, каб людзі захацелі нешта купіць, то трэба трапіць у іх жыццё, у іх рэчаіснасць. І тая рэклама, пра якую я казаў, яна сапраўды трапляла, пэўна, бо многа мужчын, ды і ўвогуле усе людзі хочуць сваё жыццё, думаю, большасць людзей задумаецца над гэтым і хоча сваё жыццё пражыць так, каб сапраўды нечага дасягнуць, каб адчуваць, што не жыццё мяне жыве, альбо проста што існую, а што я жыву, што я над сваім жыццём паную, што я ўвогуле у гэтым жыцці нешта значу, што той мой штодзённы труд, мае цярпенні, яны не ўпустую, што яны да нечага прызначаны. І думаю, што многія з нас, пачуўшы сённяшняе слова, могуць зразумець апосталаў Якуба і Яна, якія падышлі да Езуса, якія пакінулі ўсё, што мелі, і пашлі за Езусам. Але ў іх таксама гэтае пытанне ў сэрцы было: дык а што са мной будзе, навошта я жыву, што я дасягну? І шчыра так падыходзяць да Езуса і кажуць, што калі ўжо сваю славу войдзеш, Езу, калі валадарства сваё збудуеш, хочам сядзець каля цябе, важныя пасады займаць. Магчыма, у кагосьці на працы ёсць такія калегі, якія неяк стараюцца, выслужваюцца і атрымліваюць такое павышэнне,
Можем думать, вот кар'єристи, так ось стараються там, так, і можна так уздихнути, ну, а чим я горше? Так само мог би на повишення пойти. Не? І подобне було і в апостолів. Така нормальна ситуація, звичайна життєва, бо, як чули ми, 10 інших учнів, коли почули, почали обуратися, на яку баяна. А чого це вони так тут стараються, нас опередили, не? Ось. І, що саме цікаве, Єсус, да, гэтае, здавалася б, такое старанне, аб нейкія пасады, нешта значыць у гэтым жыцці. Ён гэтае прагненне, жаданне не ганіць, не кажа, што ж вы робіце, як вы ввогуле смееце так у мяне прасіць. Ён кажа, вы не ведаеце, аб чым просіце. Ён не кажа, што гэта дрэннае прагненне нешта ў гэтым жыцці значыць. Толькі Езус паказвае шлях, як здабыць гэта сапраўды. Паказвае шлях да сапраўднай велічы і да сапраўднай значнасці ў жыцці. Паказвае тое, як пражыць жыццё, каб яно мела сэнс. Каб труд і цярпенне былі не надарма. І як мы ўжо пачулі, гэтым шляхам з'яўляецца служэнне. Мераю велічы з'яўляецца любоў, а мераю любові, ці сапраўды мы любім, з'яўляецца служэнне. Ёсць такая пагроза часта ў нашым жыцці. Мы маем кожны нешта, хоць трошкі, не так много часта, але ёсць такая пагроза баяцца ось страціць гэта. Учора мы з братамі былі на могілках, на парашках, вось, і прызнаюся шчыра, так раней, канешне, не звяртаў на гэта ўвагу, але калі ўжо пабыў дзесьці ў іншых краінах і бачу могілкі, то кідаецца ў вочы, што ў нас кожная могілка такая, можа, невялікі помнік, але аграда такая здаровая, вялікая, не? Што як бы усе аграджаюць свае помнікі. Не? І троху, зразумела, да? Як бы не хочацца, каб нехта наступаў на тэрыторыю нашу, і каб, можа, не ведаю, якія звяры не забягалі, хаця не ведаюць, яны так абароняць гэтыя аграды ад гэтага. Але троху паказвае таксама такі, можа, індывідуалізм, які ёсць часамі ў людзях, не? Што, вось, тое невялікае, што маю, вот так вось гляджу на яго і баюся гэта страціць. Так? І часта пазней бывае ў жыцці, што чалавек вось глядзіць толькі на сябе, круціцца вакол сваёй уласнай асі і хоць трудзіцца, працуе, церпіць, не бачыць смаку гэтага жыцця, не бачыць смаку. І Езус сваім жыццём, сваёй смерцю паказвае шлях, як гэты смак жыцця, як гэтую сапраўдную веліч дасягнуць. У прарока Ісаі чуем, ён пісаў гэты тэкст дзесьці 800-700 год перад нараджэннем Хрыста, прароцтва, што прыйдзе слуга Божы, які, хоць нявінны, панясе цярпенні многіх і сваім цярпеннем апраўдае многіх і адкупіць іх. Гэта вельмі прыгожыя словы, бо сапраўды Езус гэта выканаў, ён нявінны, панёс нашае цярпенне, ён аддаў сваё жыццё. Ён не захоўваў сваё жыццё, так, неяк так, а аддаў. Увогуле, калі Евангелие слухаем, увесь час нейкія парадоксы. Калі хочаш захаваць сваё жыццё, страціш яго. Калі страціш, знойдзеш сваё жыццё. Калі першыя будуць апошнімі, апошнія першымі. Увесь час нейкія парадоксы. Сёння таксама чуем, што хочаш быць сапраўды мець уладу, хочаш быць вялікім, стань слугою ўсіх. Хочаш быць першым, стань нявольнікам усіх. Увесь час Езус як бы ламае гэтыя такія схемы, якіх нас вучыць свет. Да? Мы можам сказаць, што але як жа ж такія часы, гэта і карона, і сітуацыя грамадска-палітычная ў Беларусі. І дзе тут ужо, як бы самім тут пражыць, не? І дзе тут разглядацца па баках, выходзіць сябе, паднімаць галаву. Цяжка падняць галаву цяпер. Але узгадаем часы, гадоў 70-80 таму, вайна, а колькі прыкладаў людзей, якія не тое, што паднялі галаву і бачылі другога, якія ўратавалі, ёсць такія людзі простыя вельмі, якія не мелі вялікіх магчымасцяў, ўратавалі сотні людскіх жыццяў, да? Хавалі ў сваіх дамах габрэяў, рызыкавалі ўсім, сваёй сям'ёй, але рабілі такія ўчынкі любові. І перакананы я, да і ввогуле іх сведчанні таксама, што ніводзін з іх не пашкадаваў, што такі ўчынак у сваім жыцці зрабіў.
што сапраўды адчуў, што яго жыццё тады нешта значыць, таму што ён стаў карысным, што увогуле такі цікавы ёсць езуіт, ён адначасова псіхатэрапеўт, монах Антоні де Мелло, і яго даследаванні такія былі, што дакладна ўжо не памятаю, но ён казаў так, што увогуле найглыбейшай патрэбай чалавека псіхічна-духоўнай не з'яўляецца, як нам часта здаецца, быць любімым. Мы часта кажам, я бы хацеў адчуваць сябе, каб быць любімым. Але ўвогуле найглыбейшай, самай істотнай патрэбай чалавека з'яўляецца любіць. Толькі факт той, што я люблю, колькі б мне гэтага не каштавала. Ну, гэта, канечне, праяўляецца ў службе іншым, тым, каго я люблю. Толькі гэта дае мне згоду з самім сабой, псіхічна-фізічную, так? Толькі гэта, калі я не люблю, ніколі не знайду такого супакою. Ну і пытанне такое, ну добра, ну але дзе браць сілы, каб служыць? Это часта мы бачым, што не хапае тых сіл. Цярпенні перарастаюць нашу галаву, і сапраўды цяжка гэтую галаву падняць. Сённяшняе слова многа таксама кажа пра цярпенне. Пра цярпенне Езуса, які гэтае цярпенне пранёс для нас. У другім чытанні мы чуем запрашэнне, каб на гэтага Езуса, які цярпеў за нас, прайшоў праз усе выпрабаванні акрамя граху, каб на яго глядзець, браць з яго прыклад, каб быць пры ім. Менавіта гэта павінна даць нам сілы нашае цярпенне перажываць, даць сілы у гэтым цярпенні служыць іншым, можа ахвяраваць яго за кагосьці, так, маю хваробу. Можна перажыць хваробу так, што наракаючы ўвесь час, такое жыццё цяжка, тут яшчэ гэта хвароба звалілася. Але калі я кагосьці люблю і маю веру ў Бога, і гледзячы на Езуса магу сказаць, што я цярплю і не ведаю, што з гэтым зрабіць, але вазьмі гэта, Божа, за гэтага чалавека. Хай ён цябе сустрэне, ці хай ён апамятаецца ў сваім жыцці, ці якойсьці іншай інтэнцыі. Сапраўды, усім у нашым жыцці таксама цярпеннем можна служыць, перад усім цярпеннем. Сакрэт, як служыць, вельмі добра раскрывае маці Тэрэза з Калькуты. Гэта такі чалавек, які сапраўды вельмі простая жанчына, сястра, яна была албанка, якая нарадзілася ў Македоніі, большую частку жыцця служыла у Індыі, у беднай краіне, у бедным горадзе Калькута, выйшла на вуліцы, каб проста паднімаць тых людзей, якія на тых вуліцах паміралі. Бо такі адчула такую любоў у сэрцы ад Езуса і такое запрашэнне, каб гэта зрабіла. І з часам ведае, можа, хтосьці памятае яшчэ, што сапраўды гэтая простая невялічкая такая бабулька мела вялікую ўладу ў свеце. У такім плане, што, можа, не тое, што яна магла там кіраваць войскамі ці чымсьці такім, але што з яе меркаваннем сапраўды лічыліся. Яна была аўтарытэтам, выступала на самітах ООН, там, пры Еўрапарламенце. Часта яе запрашалі, бо яна была такім свежым глытком паветра. Яна несла нешта такое, што ўсё ж такі адзывалася ў сэрцах людскіх. Вось. І гэта сапраўдная ўлада, калі хтосьці ззяе такой моцы Христовай. І маці Тэрэза, яна свой сакрэт часта расказвала служэнне. Ну, казала, што трэба даваць, трэба служыць так, каб балела. Сапраўднае служэнне, сапраўдная любоў, яна заўсёды трошку баліць. Да? Яна заўсёды вымагае нейкай ахвяры ад нас. Але яшчэ адзін такі прыгожыя словы маці Тэрэзы. Это троху так як бы ланцужок такі, можна запамятаць. Яна пачала яго, такі сакрэт сваёй дзейнасці, са слова «цішыня». Яна казала так: «Плёнам цішыні ёсць малітва, плёнам малітвы – вера, плёнам веры – любоў, плёнам любові – служэнне і плёнам служэння – супакой». Кожны свой дзень маці Тэрэза пачынала з гадзіннай ці двухгадзіннай адарацыі ў цішыні на свяцейшага сакраменту і таксама кожны дзень свой заканчвала, хаця ўвесь дзень быў насычаны працай з беднымі, з калекамі. І гэта давала ёй сілу служыць. Яна чэрпала адтуль, бо самі сябе не знойдзем такой сілы, каб так служыць. І вось сённяшняе слова запрашае нас прыходзіць да Езуса. Мы ўсе прыйшлі. Сама Еўхарыстыя з'яўляецца прыкладам таго, што ў жыцці самае галоўнае. Езус
на этом алтары аддае сябе. Ламаем гэты хлеб, які стаўся яго целам. Гэта сімвал таго, што Езус сваё жыццё аддае. Ламаем для чаго? Не проста так ламаем, а ламаем для таго, каб яго аддаць, падзяліцца ім, раздаць усім. І гэта, з аднаго боку, узор таго, што з'яўляецца ў жыцці сапраўдным шчасцем, а з другога боку таксама гэта крыніца сілы, каб гэтым жыць. Вось. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўзлавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру у Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, знаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў душі святых. Праз Езуса Хрыста, які сваёй пакораю і прыніжэннем выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы Божае Слова і удзяляючы сакраменты, ён сведчыў аб збаўчай місіі Хрыста. Цябе просім. Молімся за святога Айца Францішка, каб у сэрцах людзей ён умацоўваў веру і абуджаў тугу па вечных каштоўнасцях. Цябе просім. Молімся, каб адносіны паміж касцёлам і дзяржаваю спрыялі развіццю рэлігійнага жыцця сярод людзей. Цябе просім. Молімся за сужэнцаў, каб іх сямейнае жыццё і праца спрыялі ўсталяванню Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Молімся за медыцынскіх работнікаў, каб яны з адказнасцю ставіліся да сваёй працы і імкнуліся наследаваць Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, за кожнага парафіяніна, каб у сваім жыцці маглі наследаваць Хрыста ў яго служэнні. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб удзел у таямніцы святой імшы даваў нам сілы для пераадолення штодзённых праблем і клопатаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся таксама за новапрызначанага мітрапаліта Юзефа Станеўскага, які на гэтым тыдні прыме пасаду, увойдзе ў пасаду мітрапаліта Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, аб ласкі Духа Святога, мудрасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкай. Праз Хрыста, Пана нашага. Амén. Сердца наполни любовью, о святый Дух, я люблю Тебя, Твоя воля хай исполнится. О святый Дух, огорни меня, Ты открый мое сердце, наполни любовью, о святый Дух. Я люблю Тебя, Твоя воля хай исполнится. О святый Дух, огорни меня, Ты открый мое сердце, наполни любовью. О святый Дух, я люблю Тебя, Твоя воля хай исполнится. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Просим Тебя, милосердный Боже, да поможи нам служить при Твоим алтаре со щирым сердцем, каб нас очистила от грехов Твоя ласка и освятила ахвяра, якую Тебе складаем праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму за анёламі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягвання. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай, святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзеемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные.
атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму асмельваемся казаць. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcimy imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, budź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Ciebie, Panie, zbaw nas od усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. О Твоего владарства и моц, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарыть Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные». Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Поранку Божий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе враги світу, подаруй нас спокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Ласкавый Ойче, ученика пленным был наш удел у Евхаристии. Нехай яна допоможе нам у житті земним і подрихтує нас до життя вічного праз Христа, Пана нашого. Дорогие, послухайте ще, будь ласка, некалькі об'яваў на наступны тыдзень. Дзякую вялікі за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць нашага касцёла і кляштара. Дзякую тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, таксама хто дапамагаў падграбаць лісты вакол касцёла. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Сёння у Мінскай архікатэдры вячэрняй святой імшой у 18:30 будзе ўрачыста распачаты дыяцэзіяльны этап сіноду біскупаў, які будзе працягвацца да красавіка 2022 года. Цырымонія кананічнага ўступлення на пасаду новапрызначанага арцыбіскупа мітрапаліта Мінска-Магілёўскага Юзефа Станеўскага адбудзецца ў суботу 23 кастрычніка падчас урачыстай святой імшы у архікатэдральным касцёле Найсвяцейшага імя Марыі у Мінску. Пачатак у 11 гадзін. Памятаем напрацяг гэтага тыдня не толькі пра новапрызначанага мітрапаліта, просячы аб дары Духа Святога, мудрасць у кіраванні нашай архідыяцэзіі. На працягу ўсяго месяца кастрычніка перад вячэрняй святой імшой штодзённа адбываецца ружанцовае набажэнства з выстаўленнем Найсвяцейшага сакраменту. Ружанец для дзяцей кожную суботу у 11:30. Запрашаем на гэтую малітву ружанцовую, асабліва зараз, падчас пандэміі, каранавіруса, каб памятаць пра і хворых, нашых блізкіх і таксама медыкаў, выпрошваючы Найсвяцейшую Панну Марыю аб заступніцтве. Адарацыя ў чацвер, як звычайна, пачынаецца ў нас у 16 гадзін. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 18 кастрычніка свята святога Лукі, евангеліста, апекуна лекараў. Гэта таксама добрая магчымасць памаліцца за нашых медыкаў. 19 кастрычніка у аўторак успамін святога Пятра з Алькантары, прэзбітэра. 22 кастрычніка ў пятніцу успамін святога Яна Павла II, папы. 23 кастрычніка ў суботу успамін святога Яна Капістрана, прэзбітэра. На могілках у Лазаўцы святая імша за памерлых адбудзецца у суботу 30 кастрычніка о 14 гадзіне. Так як казаў брат Владзіслаў, былі мы на парашках, на могілках, і сапраўды тое, што кідаецца ў вочы у нашай краіне, не толькі на нашых могілках, тут у Маладзечні, але таксама на многіх іншых. Гэтыя вялікія абгародкі, якія, магчыма, бяруць пачатак. Мне так здавалася на пэўным моманце, што гэта савецкі час, калі у людзей пазабіралі ўсё, зямлю, ўсё, што было, раскулачванне адбывалася і так далей, калектывізацыя, то хоць на могілках нейкім чынам чалавек мог сабе паставіць плоцік, і гэта зямля была непарушная. Хоць гэтыя плоцікі сапраўды лішнія, і у заходніх краінах таксама вельмі часта, калі прыходзім на могілках, тое, што мяне здзіўляла, там заўсёды так дыхаецца лягчэй. Гэта момант такой задумы, калі чалавек прыходзіць на могілкі, прыгожае месца, прыбрана, пакошана трава, у нас там зараслі такія, што ледзь прабрацца, не парваўшы хабіта ці комжы. А вось каб да ўсіх дайсці, паблагаславіць магілы нашых блізкіх памерлых. І заўсёды гараць лампадкі. Думаю, што пра гэта таксама трэба памятаць у гэтыя дні перад месяцам лістападам, каб паклапаціцца, папрыбіраць. Можа, калі не патрэбная гэтая абгародка, то таксама яе там
выпілаваць і вывесці, таму што гэта такія ўжо пройдзены, можна сказаць, такі этап. Могілкі гэта месца сапраўды, дзе можам памаліцца за нашых блізкіх, і там і тыя абгародкі таксама не патрэбныя. Нават калі бачым дзесьці, можа, якая-то магіла зарасла побач, можна таксама зрабіць вось у духу гэтай службы, пра якую мы чулі ў пропаведзі, добры ўчынак і таксама прыбраць тую магілу, пра якую можа ніхто не клапоціцца, каб дбаць менавіта аб супольнае дабро. Вядома, што можна чакаць там на камунальныя службы, але можам не дачакацца. І варта менавіта самім клапаціцца пра такія рэчы, якія датычаць і нашай, скажам, такой будучыні, таму што кожны з нас таксама калісьці адыдзе да вечнасці, і вось гэты клопат, якім мы навучым нашых дзяцей, нашых блізкіх, будзе таксама праяўляцца і ў пазнейшых пакаленнях. Таму пра гэта, калі ласка, паклапаціцеся, бо гэта такія важныя элементы, калі мы памятаем пра нашых продкаў, памятаем пра нашу гісторыю. І ў гэтым таксама будуецца і пачуццё любові да радзімы, патрыятызму і так далей. У бліжэйшы час у нашай парафіі плануюцца выбары парафіяльнай рады новай, таму заахвочваем вас таксама да малітвы ў гэтай інтэнцыі, заахвочваем падумаць над тым, хто можа ўвайсці ў гэтую раду. Вось, таму што новая рада нам патрэбна адносна працаў, якія тут трошкі мы парабілі на апошнім тыдні, зрабілі атлівы на окнах, якія не былі зроблены таксама там перад уваходам. У першую чаргу, каб забяспечыцца перад зімой, знайшлі месцы на даху, дзе працякае вада, вось тое, што капала, гэта на малой вежы, на крыжы, аж на самым версе. Пакуль што думаем пра то, якім чынам гэта залатаць, таму што гэта высока і патрэбна ці кран, каб зняць гэтую вежу з крыжам разам і тут на зямлі, альбо падняцца туды наверх. Патрэбна будзе аргонавая сварка, таму што гэтыя крыжы, которые у нас стаяць, яны з нержавейкі. Але я думаю, што гэта зможам зрабіць да пачатку зімы, каб забяспечыць касцёл, каб нам не капала тут. Вось, таксама я ўжо аб'яўляў, і не толькі я, брат Ігар, пра супольнасць новую ў вайберы. Гэта таксама магчымасць далучыцца там праз, хіба што ёсць QR-код, і можна далучыць таксама сваіх блізкіх, нашых парафіянаў. Гэтая ініцыятыва і магчымасць паможа нам больш эфектыўна камунікаваць паміж сабой у нейкіх там парафіяльных справах, хутчэй, каб аб'явы расходзіліся, і добрыя нейкія рэчы, которые датычаць нашага парафіяльнага жыцця. Таксама заахвочваем наведваць нашу краму. Можна там набыць і лісткі, на якіх можна напісаць імёны нашых блізкіх памерлых, за якіх будзем маліцца на працягу ўсяго месяца лістапада, і таксама там аддаць. Вось, і там ёсць і лампадкі, і розныя іншыя рэчы, часопісы, літаратура. А на тыдзень працы і сённяшні адпачынак нядзельны прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Święty Archaniolie Michale, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороною, княжу войска небесного, мocою Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі.